У эфире «Новинный час мясовый». Вас вітає информационная служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. Сегодня в выпуску. Галоўнае свята хлебаробаў областные дажынкі 2019 у гэтым годзе сустракаў город Барысаў. Любові вялікае святло, святло мацярынства. Под такой назвай прайшло областное свято палацы культуры города Маладзечна, прымеркаванае да Дня маці. Дзве перамогі адразу хакеісты «Дынамо Маладзечна» з лікам 3-2 атрымалі перамогу над «Металлургам» са Жлобіна і хакейным клубам «Гомель». Галоўнае свята хлебаробаў областные дажынкі 2019 у гэтым годзе сустракаў город Барысаў. Святочна мерапрыемстве наведалі звыш 15 тысяч чалавек. Дэлегацыя з Маладзечны не проста ў ліку удзельнікаў. Маладзечншчына заняла ганаровае другое месца сярод іншых раёнаў у дасягненні высокіх паказчыкаў на ўборцы ураджаю. Незвычайны фармат і месца правядзення, шаноўныя госці, падрабязнасці ў наступным матэрыяле. У гэты дзень Барысаў-арэна прымала не футбалістаў і аматараў спорту, а лепшых аграрыяў вобласці. Вакол арэны размясціліся пляцоўкі, выстава падворкаў кожнага раёна, гандлёвыя кропкі, шматлікія майстар-класы. У кожным куточку беларускія народныя спевы і танцы. Маладзечанскі падворак сустракаў гасцей вясёлымі прыпеўкамі, запрашаў на дэгустацыю малочнай прадукцыі, выставу хлебных вырабаў, дажынкі свята лепшых аграрыяў. А Маладзечаншчына багатая на шчырых, адданых працаўнікоў вёскі. Не надо останавливаться на достигнутом, надо идти вперед, достигать еще более весомых целей. И у Маладзеченского района есть такой потенциал, потому что у нас есть кадры, у нас богатая плодородная земля, которая может еще дать больше, вот, если в нее вложить и полюбить эту землю. Действительно трудовые заслуги нашего района, нашего региона. Ну и чувство гордости и радости переполняет. Ураджайная восень насамрэч багатая. Спадзяванне на добры ураджай на пачатку сезона і засталося б толькі спадзяваннем, каб не работы некалькіх тысяч людзей. Кожная гаспадарка вобласці района працавала на агульны каравай. І атрымаўся ён больш, чым у мінулым годзе. 1 мільён 700 тысяч тонн зерня. Такі вынік. Больш цукровага бураку, бульбы і іншых культур. Я считаю, у каждого хозяйства есть вклад. Поэтому наши труженики все стремились, чтобы получить и собрать без потерь выращенный урожай. Не в стороне был и профсоюз от тех результатов, которые сегодня получены Маладзеченским районом. Мы 96 работников агропромышленного комплекса, участников дажинок, поздравили в поле, на мехстане, во время обеда, поощрили их за их трудолюбие, за их труд. По доброй беларускай традыцыі кожны раён прэзентаваў свой каравай як сімвал шчырай і адданай працы, а таксама яе наглядны вынік. Маладзечанцы прадставілі на выставу хлеб вагой каля 30 кілаграмаў. Працаваў над караваем увесь хлебабулачны участак Маладзечанскага хлебазавода. Кветкі, каласы і іншыя ўпрыгожванні выраблены з салёнага цеста уручную. Это для нас великая честь участвовать в подворье Маладзеченского района. Хочется сказать спасибо всем аграриям, кто участвовал в создании вот таких великолепных шедевров. У гонар завяршэння ўборачнай кампаніі таксама ушанаванне хлебаробаў жніва 2019 лепшыя аграрыі цэнтральнага рэгіёна крочылі ў святочным шэсці з пляцоўкі стадыёна ў цэнтр Барысаў-арэны. За парадам раёнаў назіраюць тысячы вачэй, у ліку наведвальнікаў дажынак шаноўныя госці. Каждый, кто сегодня отмечен республиканскими наградами, областными наградами, наградами райисполкомов, это те люди, кто уйдут сегодня с ощущением своей победы на трудовом направлении, на трудовом фронте. И, конечно, это повод для гордости районов, для гордости области. Хлебароб нялёгкая, штодзённая, але ў той жа час такая ганаровая работа. Механізатары, камбайнёры, вадзіцелі і аграномы. Іх мазолістыя натруджаныя рукі узаралі і засеялі зямлю, сабралі ўраджай. Самаадданай працы заслужаная падзяка. Маладзечанскі раён у ліку пераможцаў за дасягненне высокіх паказчыкаў на ўборцы зерневых і зернебабовых культур. Другое прызавое месца ў тройцы лідараў. На сцену приглашается председатель Маладзеченского районного исполнительного комитета Горлов Юрий Николаевич и первый заместитель председателя Маладзеченского районного исполнительного комитета Ромалюк Алексей Николаевич. Только что состоялась торжественная церемония награждения победителей Дажинки 2019, и наш район был достойно представлен на областном фестивале ярмарки Дажинки 2019 в городе Борисове. К этой цели Маладзеченский район шел давно, и это огромный труд тех людей, которые сегодня трудились, которые сегодня трудятся над закладкой уже нового урожая.
И хочу сказать большое огромное спасибо всем, кто принимал в этом общем каравае усилия и сегодня прославил тем самым Молодечинский район. Делегация Молодечинского района самая шматликая по колькасці узнагароджаных. Открытое акционерное товариство Хоухлова – первое сярод сельских господарок в области. Легких ни посевных, ни уборок не бывает. Я просто хочу сказать, благодаря вам, всему своему коллективу большое спасибо за то, что вместе трудились, вместе убирали. И самое главное, сейчас нам надо удержать свои позиции. Галоўны аграном Хоухлава Леонид Давиденок таксама атрымаў заслужаную ўзнагароду. Дзякуючы і асабістай яго працы на 1 гектар выхад ураджаю склаў 259 килограмм зерня. Есть такие строчки вот у Лермонтова: «Не будь на то Господья воля». Ну, конечно, большое заслуга всего коллектива, кто начинал ремонтировать технику, кто готовил почву, вносил удобрения, защиту проводили, сеяли, убирали, дорабатывали это зерно. Сярод сельских господарок в области другое место таксама у Молодечинского района. Узнагароду атрымаў кіраўнік адкрытага акцыянернага таварыства Гарадзілава і лепшыя супрацоўнікі гаспадаркі, камбайновый экипаж, на уліку якога не одна перамога. Старшим комбайнером 4 года работал. Года 3 помощником. Ну, труд тяжелый. С утра до ночи. Уже привыкаем. Сразу награждали нас за 1000 на молототон. Получили тоже денежную премию. А потом достигли 2000. И тоже наградили нас. Награда была на дожинках районных, а теперь будет в области. Мінская вобласць даўна славілася працалюбівымі людзьмі, дасягненнямі ў галіне сельскай гаспадаркі, багатымі ураджаямі і вопытнымі аграрыямі, сярод якіх, нягледзячы на нялёгкую працу, ёсць жанчыны. Каждый день работаем с трудом, с любовью. И вот такая награда. Награда это у меня не первая и не последняя. Я еще получила и награду от президента. У меня есть награда от президента. Ярким моментом свята стало узнагароджанне жонак хлебаробаў. Менавіта дзякуючы іх падтрымцы клопату аграры працуюць на полную силу, бо ведаюць, дома чакаюць. Встречали всегда дома с улыбкой, с горячим ужином. И отправляли на работу, соответственно, тоже с хорошим настроением. Поэтому, наверное, так и получилось, что добились хороших результатов. Поддерживаю, как могу, во всех моментах. Когда тяжело и когда легко. Стараюсь поддерживать. Кожная 4-я тонна хлеба ў рэспубліцы сабрана з палёў Мінскай вобласці. Сярэднеўраджайнасць зерневых культур склала 34 цэнтнеры з гектара. У асобных раёнах гэты паказчык дасягнуў 70 цэнтнераў. Цэнтральны рэгіён ганарыцца сваімі людзьмі, працавітымі і стараннымі. Каждый год особенный, есть свои особенности, какие-то проблемы, какие-то трудности. Но, тем не менее, область идет уверенно вперед, мы получаем достойный урожай, производство растет. Поэтому сказать, что особенный нет, своеобразный, да. Падарункам для аграрыяў стаў вялікі канцэрт, у якім прынялі ўдзел творчыя калектывы Мінскай вобласці. Александр Саладух, Анжеліка Гурбаш і Анатолій Ярмоленко песнямі павіншавалі працаўнікоў вёскі. На адзін дзень аграрыі пакінулі свае штодзённыя абавязкі, каб разам адсвяткаваць дажынкі. Наперадзе чакае крапатлівая работа, імкненне да лепшых вынікаў і годнай сустрэчы наступных абласных дажынак 2020 года, якія, дарэчы, адбудуцца ў горадзе з цёплай назвай «Чэрвень». Аліся Ушакова, Іван Бялкоў з Барысава спецыяльна для МКТБ. Любові, вялікае святло, святло мацярынства. Под такой назвай прайшло абласное свято ў Палацы культуры горада Маладзечна, прысвечанае Дню маці. Распачалося мерапрыемства святочным парадам калясак лепшых сем'яў Мінскай вобласці. Удзельнікі шэсця прайшлі ад гасцініцы Маладзечна і да плошчы каля палаца. У фае працавалі шматлікія тэматычныя пляцоўкі, выставы кулінарнага майстэрства і букетаў фотазоны. Урачыстая частка абласнога свята прайшла на галоўнай сцэне, віншаванне ад кіраўніцтва вобласці і раёна, а таксама дэпутатаў прымалі шматдзетныя маці, тыя жанчыны, што зрабілі важны унёсак у выхаванне будучага пакалення і нацыі увогуле. День матери – это самый трогательный, самый чудесный праздник. И для каждого из нас мама является ангелом-хранителем. Она дала жизнь, она подарила обществу всех нас. И мы всегда должны маму любить, благодарить за то, что они у нас есть. Падрабязны матэрыял аб абласным мерапрыемстве, прымеркаваным да Дня маці, вы ўбачыце заўтра. Да іншай тэмы.
Пакроў Багародзіцы праваслаўныя хрысціяне адзначаюць свята. Гісторыя падзей вядома ўсім даволі добра. Адбылося гэта ў 910 годзе. Калі да Канстантинополя падступілі ворагі, то жыхары горада сабраліся ў храме на малітву. І ноччу святы Андрэй разам са сваім вучнем Епіфаніем убачылі Деву Марыю, якая ў суправаджэнні святых і анёлаў ішла па паветры. Потым зняла з сябе амафор і раскінула яго над усім народам у храме. Цудоўны пакроў абараніў горад, ворагі адступілі, жыхары Канстантинополя тым самым былі пазбаўлены ад смерці. У гонар свята ў праваслаўных храмах праходзілі сёння ўрачыстыя богаслужэнні. Асабліва шматлюдна было ў Пакроўскай царкве на Старой плошчы. Свята для прыхажан і святароў гэтага прыходу прастольнае. Пасля ранішняй літургіі адбыўся тут і крыжовы ход. З пранікнёнай пропаведзю звярнуўся да міран пратэерэй Віталій Богданёнак, настоятель Покровской церкви. 14 октября по новому стилю или 1 октября по старому стилю установили празднование в честь великого заступничества Матери Божией, в честь ее покрова над всем, над городом Константинополем, а также над всем родом человеческим. Она знает наши скорби, знает наши печали, знает наши заботы и всегда печется обо всех нас с вами. Невидимо пребывает в этом мире. И ведь не зря церковь называет преблагословенную владычицу честнейшую и славнейшую из херувим. То есть приравнивает Матерь Божию к ангельскому чину, потому что, зная наши заботы, и она печется о всех нас с вами. На Пакровы заканчивались основные сельскохаспадарчыя работы и адбывалася сімвалічная сустрэча восені з зімой. А яшчэ гэты дзень пачынаў вясельны восеньскі сезон. Згодна народных звычаяў, калі на Пакровы дзень ясны і цёплы, то восень будзе доўгай, а снега не будзе аж до конца лістапада. Стадыёны пляцоўкі сельскім вучням спартакіяды школьнікаў России и Беларуси адкрылася сёння ў Маладзечне. Мерапрыемства прысвечана 75-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У парку культуры адпачынку імя перамогі ля мемарыяльнага комплекса дарослыя дзеці хвілінай маўчання ушанавалі памяць усіх загінуўшых у гады ваеннага ліхалецця, усклалі кветкі да абеліска. Таксама ў першы дзень спартакіяды адбыліся пасяджэнні мандатнай камісіі галоўнай судзейскай калегіі ў канферэнц-зале аднаго з загарадных комплексаў, а ўжо вечарам у лядовым палацы Маладзечна юныя спартсмены правялі свае першыя трэніроўкі па баскетболу, плаванню і настольным тэнісе. Сумесны спартыўны форум вучняў, якія пражываюць у сельскай мясцовасці, праходзіць у рамках спартакіяды саюзнай дзяржавы для дзяцей і юнацтва. Те дети, которые выросли в деревнях, в селах и так далее, и когда их вывозишь, и они вместе встречаются, и они вместе соревнуются, это здорово. Это праздник спорта для них, праздник дружбы, где они познакомятся, увидят страны наши, увидят заботу о нашей молодежи, что на них все внимание, за нами будущее. И просто в здоровье, и даже в большом спорте. Кто-то обязательно из таких спартакиад прорвется в большой спорт. Дзве перамогі адразу хакеісты «Дынамо Маладзечна» з лікам 3-2 атрымалі перамогу над «Металлургам» са Жлобінам у хатнім матчы чэмпіянату Беларусі. На лёд яны выйшлі 10 кастрычніка. А 12 кастрычніка маладзечніцы сустрэліся з камандай Гомеля. Гульня скончылася з такім жа вынікам на табло 3-2. Склад маладзечніцаў значна ўзмацніўся. У ростер пасля перанесеных траўм трапілі Сыроў і Несцераў. Дэбютны матч праводзіў Ваўкоў, з Мінска вярнуўся Устіненка. Зараз зубры займаюць другое месца ў турнірнай табліцы экстралігі А, паведамілі ў Федэрацыі хакея Беларусі. На гэтым выпуск завершаны. Наступны агляд падзей ужо заўтра о 19 гадзіне. До сустрэчы!